Беларуская мяжа проста ўся ў дзірках. То Лукашенко гаворыць пра 200 баевікоў, якія хаваюцца ў айчынных лясах, то тоны зброі вязуць праз украінскую мяжу. А цяпер абяцае паведаміць, колькі ў краіну прывезлі тротылу ды нават пластыду. Адзінае, чаго не прывезлі, гэта хіба таблеткі. Бо 200 баевікоў гэтак і шастаюць па беларускіх лясах, тоны зброі ніхто не бачыў, а тротыл з пластыдам? Абы тыя, хто яго знайшоў, не пачалі нікуды падкладаць. А то, як у 2011-м выбухаюць потым бясхозныя торбы ў падлозе метро. Усё б нічога, ды гінуць беларусы. Страшылкі ад Лукашэнкі, як казаў палітолог Валер Карбалевіч, чым далей у лес, тым страшней баевікі. Санітараў не выклікалі? Вітаю спадарства, бліжэйшую гадзіну з вами Сергей Падсасонны, гэта студыя Белсат тыдзень. Падводзім вынікі ў інфармацыі за апошнія 7 дзён і што сёння ў нас ужо цяпер. Фінляндыя, Партугалія, Швейцарыя. Святлана Ціханаўская едзе па Еўропе. Сустрэчы на найвышэйшым узроўні. Цесны графік, але знайшла час на размову з Белсатам. Ужо праз некалькі хвілінаў адмысловае інтэрв'ю. Будете просить шукать гроши семьи Александра Лукашенки у швейцарских банках? И семьи, и пособников. Все будем искать. Так, и будете просить, каб блокавалі? Ці што з гэтым рабіць? А таксама сёння ў праграме беларусы паміраюць, лекараў звальняюць, коронавірус. Афіцыйная статыстыка і рэчаіснасць. За што ціснуць на медыкаў і хто нас будзе лячыць заўтра? В самый разгар эпидемии по телевизору объявляют 7 умерших. Из них, как мы смеялись, 7 умерло у меня в больнице, и 7 еще в Витебской областной больнице. И всего по стране 7. Поэтому к этому нельзя относиться ни серьезно, ни с уважением. Будуць і іншыя падзеі. Самае галоўнае, ды задаем пытанне, куды знік блогер нехта? Выкралі, вывезлі ці нешта яшчэ? Вядомы блогер, спадзяюся, неўзабаве з'явіцца ў гэтай студыі асабіста і адкажа на ўсе мае пытанні. А пачынаем з лекараў, бо калі не будзе іх, не будзе каму лячыць нас. Толькі за студзень у Беларусі звольніліся больш за 700 медычных працаўнікоў. У спісе памерлых ад каронавірусу лекараў каля 150 асобаў. Кожны і сам ведае спадарства, што азначае пайсці ў сваю паліклініку ды патрапіць на прыём да спецыяліста. Але гэта не перашкода, каб звальняць найлепшых, бо не маўчаць, а іх погляды не супадаюць з чырвона-зялёнай прапагандай. Тыя, хто пераследуе лекараў, без дапамогі, канешне, не застануцца, бо пакуль маюць выхады і сродкі. Пакуль. На гэтым тыдні загад на спыненне супрацы атрымаў доктар з Віцебску Уладзімір Мартаў. Гісторыя не адзіная і, бадай, не апошняя. Наста Каханович. Книжки, которые я в свое время издавал, меня издавали в Москве, да, это мои. И первая книжка 2003 года «Лекарственные средства анестезиологии». Она выдержала уже 4 издания. Это 4-е издание, совсем свежее. Вядомы віцебскі доктар Уладзімір Мартаў, аўтар шэрагу медычных дапаможнікаў, загадчык аддзялення анестэзіялогіі і рэанімацыі шпіталю хуткай дапамогі. Ён адным з першых не пабаяўся шчыра распавесці пра сітуацыю з каранавірусам. Цяпер адміністрацыя больніцы не падоўжыла з ім кантракту. Уладзімір Мартаў таксама быў сярод той невялікай колькасці дактароў, якія наважыліся адкрыта раскрытыкаваць палітыку ў сферы аховы здароўя. Статистика не имеет никакого отношения к действительности. Что она значит, непонятно. Для кого она делается, непонятно. Ее можно печатать было бы в одном экземпляре, подавать наверх. В общем-то, это не имеет никакого отношения. Иногда в самый разгар эпидемии по телевизору объявляют 7 умерших. Из них, как мы смеялись, 7 умерло у меня в больнице, и 7 еще в Витебской областной больнице. И всего по стране 7. Поэтому к этому нельзя относиться ни серьезно, ни с уважением.
Владимир Мартаў паходзіць з сям'і медыкаў. Бацька хірург, прафесар Віцебскага медычнага універсітэту. Бабуля дацэнтка хірургіі. У гэтым шпіталі хуткай медычнай дапамогі лекар адпрацаваў амаль 20 гадоў. Апошнія 5 узначальваў аддзяленне анестэзіялогіі і рэанімацыі. На гэтай пасадзе яму засталося працаваць некалькі тыдняў. У інтэрнэце ўжо з'явілася нават петыцыя з просьбай вярнуць доктару працу. Попытка что-то высказать свое, оно не приветствуется, мягко говоря, не приветствуется. И это очень удивительно, это очень мешало на самом деле. Потому что вообще проблем надо обсуждать, их надо проговаривать, их надо обсуждать и в профессиональной среде, и находить формы, как их преподавать, в общем-то, людям. Не змаўчалі медыкі і пасля жнівеньскіх падзеяў. Многія актыўна далучаліся да пратэстаў супраць гвалту. Дзясяткі затрыманых медыкаў, мноства звальненняў і ціск на працы. Неўролага Руслана Бадамшына затрымлівалі 5 разоў. За дзень да свайго апошняга затрымання ён расказаў нам пра стаўленне начальства. Мы тебя уволим. Я говорю, ну если это, вы имеете право, увольняйте, пожалуйста. Потом ко мне отдельно подходили, говорили, слушай, так может не будем портить трудовую книжку, так ты сам, может, заявление об увольнении напишешь. Я говорю, да нет, пожалуйста, если портите, мне не жалко. Я говорю, если вы имеете право меня уволить, увольняйте. Цяпер Руслан адбывае адміністратыўны арышт за быццам бы ўдзел у масавай акцыі. Яго разам з сябрам затрымалі ў лютым ля паліклінікі. У тым, што там ніякай акцыі не было, суддзю пераканаць не ўдалося. Прысудзілі 15 дзён зняволення, але праз 3 сутак адпусцілі, бо Руслан меў устаноўчы вынік тэсту на коронавірус. Цяпер даседжвае сотні. Сейчас происходит задержание врачей, которые шли в белых халатах от мединститута к 4-й больнице. За гэтую акцыю ён яшчэ ў лістападзе таксама адсядзеў 15 сотняў. И увольняться не хочу, и из страны уезжать не хочу. Должны уезжать, увольняться те, кто нарушает закон, те, кто поступает там аморально, не по совести, тот, кто не приносит пользу обществу, а только вред. Вот пускай они увольняются, уезжают, а мы будем работать, жить в этой стране. Тым не менш, недахоп кадраў у медычнай сферы адчувальны. Дзяржаўная служба занятасці мае больш за 4000 вакансіяў для дактароў і амаль 3000 для медычных сясцёр. Паводле афіцыйнай статыстыкі, штогод з краіны за мяжу з'язджае каля 200 лекараў. Колькі дакладна медычных працаўнікоў з'ехала пасля жнівеньскіх падзеяў, невядома, але ўлады рэзка адрэагавалі на адток кадраў. Лишних врачей у нас нет. Нам самим надо лечить своих людей. Но надо понимать, уехал, назад не вернешься. Там будешь работать и зарабатывать те большие деньги, за которыми ты уехал. Это не угроза, это приказ. Гучныя звальненні пачаліся яшчэ ўлетку. Адзін з самых вядомых выпадкаў – акадэмік і кіраўнік РНПЦ кардыялогіі Александр Мрочак страціў сваю пасаду. Паводле неафіцыйнай версіі праз тое, што адмовіўся чыніць палітычны ціск на сваіх падначаленых. Развітваліся з ім калегі стоячы і са слязьмі на вачах. Трацяць працу пра свае палітычныя погляды не толькі працаўнікі дзяржаўных установаў. Гэтак хірург-стаматолог з амаль 20-гадовым стажам Андрэй Любецкі некалькі тыдняў таму страціў працу ў прыватным медычным цэнтры. Вызвали вдруг неожиданно в министерство моего работодателя и сказали, что нужно так поступить. Хотя сама та сотрудница министерства спрашивала, можно ли его каким-то образом законно уволить. А законно нельзя, потому что контракт бессрочный, никаких нареканий, жалоб и прочего нет. У выніку Андрэй напісаў заяву на звальненне паводле ўласнага жадання. З жонкаю ён гадуе 4 непаўнагадовых дзяцей. Страту сваёй працы ён звязвае не толькі з затрыманнем на маршы, але і з актыўнасцю у сацыяльных сетках. Все говорят, или многие, что медицина, не только медицина, спорт, что угодно вне политики. В этой стране и в принципе я считаю, что вне политики вообще ничего не может быть. Потому что тем же спортом пользуются, той же медициной и так далее. Политики или политик пользуются этим напропалую. А если ты занимаешь полярную точку зрения, то все, нельзя. Политики, занимайся медициной, занимайся спортом и молчи. Вот. Я такой всегда был и по характеру я не могу молчать.
Казаць нават на першы погляд не палітычную інфармацыю для медыкаў таксама можа быць небяспечна. Гэтак Артём Сорокін правёў за кратамі больш за 3 месяцы за інфармацыю пра тое, што забіты Роман Бондаренко быў цвярозым. У выніку на гэтым тыдні анестэзіолагу прысудзілі 2 гады калоніі з адтэрмінаваннем на год. Чем займетесь сегодня дома? Первое, что сделаете? А вось чым будзе займацца пасля страты працы вядомы рэаніматолог, ён пакуль не ведае. В мире очень ценится самостоятельное мнение, самостоятельное мышление, потому что, особенно в моей профессии в реанимации, это много нестандартных ситуаций. И просто если ты привык сидеть и молчать, и молча работать, ну, не знаю, может быть, для бухгалтера это хорошо, хотя уже не уверен. Вот, для врача это просто, это теряется вообще суть профессии. 2 красавіка Владимир Мартаў забярэ сваю працоўную кніжку. Медыцыне ён аддаў 30 гадоў жыцця. Наста Каханович, Белсад. Нас, беларусаў, ужо вельмі цяжка нечым здзівіць, але тых, хто называе сябе ўладай, вельмі стараюцца. Суды і жорсткія выракі за гэты тыдзень складана ўвогуле пералічыць, а дна даўно ўжо проста няма. У маладзечна пагукалі вясну. Для амаль 10 чалавек скончылася гэта сотнямі. У Менску студэнты хацелі стварыць сваю незалежную арганізацыю. Устаноўчы сход затрымалі. А што там? Цалкам. І, як кажуць, усё ў дом. Генеральскія пагоны Лукашенка даў Лукашэнку, сыну Віктару. Калі ўжо нават не сорамна, то чаму не пагоны маршала? Вось яшчэ некалькі прыкладаў, каб хіба пазлаваць людзей. Каб задушыць пратэсты, беларускія міліцыянты знаходзяць усё новыя формы. Гэтак у загарадным квартале Пірс, што месціцца недалёка ад Менску, каб прымусіць гаспадара кватэры зняць з галбца чырвона-белы сцяг, супрацоўнікі міліцыі спачатку канфіскавалі ягоны аўтамабіль. А пасля адключылі ў кватэры электрычнасць. Произошло административное правонарушение. Какое административное правонарушение? Никакого здесь правонарушения нет. У выніку праграмісты Іллю Квачэнку ўсё ж затрымалі ды асудзілі на 15 сотняў. А недалёка ад маладзечна АМАП затрымаў болей за 20 асобаў, што святкавалі масленіцу на прыватным участку. Прычынаю стала чырвона-зялёная пудзіла, якое затрыманыя збіраліся спаліць, гукаючы вясну. 24 пенсіянеркі былі затрыманыя на чыгуначнай станцыі Менск-Заходні за тое, што чыталі ў цягніку кнігі беларускіх аўтараў. Пазней Раіса Алецкая, у торбе якой знайшлі кнігу вершаў Янкі Купалы, атрымала 15 сотняў арышту, а 66-гадовую Галіну Гулянкову арыштавалі на 20 сотняў за асобнік кнігі Васіля Быкова. Іншых пенсіянерак пакаралі вялікімі штрафамі. У Магілёве 18-гадовага Сергея Туронова пачалі судзіць за нанясенне на асфальт палітычных лічбаў. Гаворка пра словы 3% і дзе 80%. Саму лічбу 80 следчыя палічылі псаваннем дзяржаўнай маёмасці. Цяпер маладзёну пагражае арышт, папраўчыя працы ці штраф. Крымінальная справа, але ўжо за графіці, заведзеная ў Менску. 33-гадоваму мужчыну пагражае да 3 гадоў зняволення за нанесеныя на плот словы з песні ды выяву герба пагоня. Здесь человек, который за себя постоит. Нечаканы працяг атрымала гісторыя аднаго ДТЗ ў сталіцы. Нецвярозы кіроўца вылецеў на сустрэчную паласу, дзе сутыкнуўся з іншым аўтамабілем. У выніку пацярпелы з сустрэчнага аўтамабіля быў накіраваны ў больніцу, а вінаваты ў аварыі пачаў абражаць і кідацца на сведкаў здарэння, якія здымалі яго на відэа. Прысутныя на месцы супрацоўнікі міліцыі на агрэсіўныя паводзіны кіроўцы ніяк не рэагавалі. Больш за тое, пасля міліцыянты запатрабавалі сведкаў здарэння выдаліць усе запісаныя відэа. Магчыма таму, што п'яным кіроўцам аказаўся іхны калега, супрацоўнік міліцыі Алексей Белянович, якога хутка распазналі як аднаго з ціхароў падчас акцыяў пратэсту. А мы, спадарства, вяртаемся да тэмы лекараў. Святлана Сорокіна, доктар медычных навук, з намі на скайп-сувязі з Менску. Вітаю вас, спадарыня Святлана.
Добрый день. Спадарыня Святлана, вось афіцыйная статыстыка цягам некалькіх дзён на гэтым тыдні падавала смяротныя ахвяры ад каранавірусу па 9 памерлых. Нібыта статыстыка затрымалася ў адным месцы, і вось такая роўненькая 9 выходзіла ўвесь час. Вы таксама рабілі свае падлікі, імёны памерлых медыкаў, іх вы налічылі больш за 100 чалавек. За кожным з іх гэта свая драма, свая трагедыя. Хоць неяк назваць лічбу, прыбліжаную да рэчаіснасці, можна вось гэтую статыстычную, якую падае дзяржава? Статистичную лічбу померлых? Или померлых медиков? Захварэлых, агульна вось гэтыя статыстыкі па каронавірусе. Статистичная лічба захварэлых ад каронавірусу залежыць ад двух составляющих частак. Першае выяўленне, другое рэгістрацыя. Выяўленне залежыць ад колькасці тэстаў на каронавірус. Вядома, што выяўляюцца не ўсе. Рэгістрацыю на гэтую лічбу мы паўплываць вообще ніяк немагчыма. Так што колькасць захварэлых на каронавірус установіць нельга. Что касается колькости померлых от коронавирусу, здесь вельмі цяжка скрыть гэтыя лічбы, бо статыстыка дублюецца ў многія месцы. Колькасць померлых рэгіструецца ў Белстаце, в органах статыстыкі, падаецца ў міжнародныя арганізацыі, і колькасць памерлых установіць лягчэй, чым колькасць захварэлых на коронавірус. Спадарыня Святлана, а што калі ў дакументацыі не пісаць, што гэта коронавірус, а падаваць іншыя дыягназы, так? Там запаленне лёгкіх, ці спыненне сэрца, ці яшчэ штосьці? Канчатковая прычына смерці любога чалавека – гэта сардэчная легачная недастатковасць. Пневманія мае быць і пры каронавірусе, і пры іншых захворваннях. Калі прычынай пішуць не каронавірус, а пневманію, пры гэтым медыкі не сильна ілжывую статыстыку ведуць. Але ж рэальную колькасць памерлых ад каронавірусу можна улічыць по данным статыстыкі. У другім квартале Белстат засакрэціў данные по статыстыке смяротнасці і не выдаў іх. Але ж гэтыя данные былі паданы ў Арганізацыю Аб'яднаных Нацый, і пры тым, што на 1 ліпеня числілася по рэспублікі, по краіне 358 померлых от коронавируса, избыточная додатковая смертность от коронавируса у другим квартале составила больше за 5600 человек. Это параўнанне досягается параўнаннем колькости померлых у другим квартале 2020 года и 2019, 2018 и гэтак далей. Але дзяржава нідзе не падала такой лічбы для беларусаў, толькі дзесьці трэба было шукаць вось у гэтай дакументацыі. Таксама у гэтых умовах працуюць лекары, але лекары мала таго, што павінны змагацца з гэтай пандэміяй жахлівай, якая ёсць ва ўсім свеце, канешне, але таксама у Беларусі дадаецца яшчэ адзін чыннік, складнік гэта пераслед лекараў. 700 медработнікаў у студзені толькі звольнілася ў Беларусі. Рэкордная абсалютна лічба. Лішніх няма, кажа Лукашенко, то чаму тады звальняюць? Ну, я вам кажу так, 700 медыкаў з'язджаюць у асноўным лекары. 700 лекараў – гэта выпуск 1 год аднаго медыцынскага інстытута ці універсітэта. У Беларусі іх 4, то бишь за месяц звольніўся цэлы выпуск цэлага інстытута. Гэта шмат ці мала? Гэта вельмі шмат.
Вось таксама іншы момант. Звальняюцца спецыялісты з РНПЦ дзіцячай анкалогіі і гематалогіі. Гэта навіна з панядзелку на гэтым тыдні, калі прыйшла туды новы там намеснік, з'явіўся дырэктар, ідыёлаг, дзяржслужбіст, як называюць у інтэрв'ю яго. То бок галоўнае, каб было ціха, хто лечыць ужо не мае значэння. Ну, у Беларусі гэта касаецца не толькі медыцыны. Адно з асноўных патрабаванняў гэта паслухмянасць і выкананне любых прыказаў, нават не зусім маючых адносіны да прафесійнай дзейнасці. Падпіска, удзельнічанне ў суботніках, то есть бездакорнае пакаранне – гэта умова дзеяння вертыкалі ўлады. На жаль, так адбываецца, хаця лекары вельмі і вельмі патрэбныя і вельмі важныя. Дзякую вам за гэтую размову. Святлана Сарокіна, доктар медычных навук, была з намі на відэасувязі з Менску. Мы працягваем выданне. І ў працяг абсурдаў дзве беларускія гандбалісткі дамагаліся новых выбараў. Цяпер Карына Ёжыкава і Валянціна Несцярук апынуліся па-за зборнай Беларусі. Заўзятары шэрагу футбольных клубаў абвесцілі байкот стадыёнаў. Не дзіва, са жніўня ажно на 65 футбольных заўзятараў завялі крымінальныя справы. Што яшчэ прынёс гэты тыдзень? За 100 секундаў пра галоўнае. Прысуд у справе 0 праміле. Доктар Артём Сарокін атрымаў 2 гады пазбаўлення волі з адтэрмінаваннем. Журналістка Тутбай Катерина Барасевич паўгода калоніі за праўду пра тое, што забіты Роман Бандарэнка быў цвярозым. Набылі сілы папраўкі ў адміністратыўны кодэкс. Некаторыя штрафы вырастуць нават у 4 разы. За ўдзел у несанкцыянаваных масавых мерапрыемствах пагражае цяпер да 30 сотняў арышту. Святлана Ціхановская правяла шэраг сустрэчаў з лідарамі еўрапейскіх краінаў. Сярод тэмаў пасярэдніцкая роля еўразвязу пераадоленні беларускага палітычнага крызісу, дапамога беларускай грамадзянскай супольнасці і 4-й пакет санкцыяў супраць уладаў Беларусі. Тым часам генпракуратура нашай краіны накіравала ў Літву запыт на экстрадыцыю Святланы Ціхановскай. Адказ не прымусіў сябе доўга чакаць. Хутчэй замёрзне пекла, заявіў міністр замежных справаў Літвы. Следчы камітэт завёў крымінальную справу па факце дзейнасці праваабарончага цэнтру «Вясна», нібыта за фінансаванне пратэставай дзейнасці. Страйкамі БМЗ, Азоту і Нафтану абвесцілі пра сваё аб'яднанне для, цытата, найхутчэйшага дасягнення агульнай мэты страйкавага руху. Беларусь зрабілася краіною з самым нізкім мінімальным заробкам у Еўропе. Згодна афіцыйнай статыстыцы, мінімальны заробак у нашай краіне складае $155. Цымбальбай канчаткова зачыніўся. Культавая крама нацыянальнага адзення і сувеніраў сталася чарговай ахвяраю атакі ўладаў на бізнес, што падтрымаў агульнанацыянальны страйк. Гэты тыдзень стаў пачаткам еўрапейскага турнэ Святланы Ціхановская. Каб сцягнуць увагу на сябе, айчынная пракуратура заявіла, што хоча павітаць Святлану Ціхановскую у Беларусі, ды запатрабавала экстрадыцыі. То бок ні кветак, ні хлеба з соллю ўжо не чакаць. Бачу, канешне ж, як яна спяшаецца і бяжыць на першы цягнік ці самалёт. Іронія лёсу. Летась у жніўні ў Літву яе вывезла КДБ, а цяпер чамусьці пачаўся лямант і дамагаюцца вяртання. Александр Лукашенко тады восенню заяўляў вось гэта. Мы пад аховай, па ейным жаданні, з людзьмі, якіх яна папрасіла, каб яе суправаджалі, вывезлі яе ў Літву да дзяцей. Калі яна сказала, што у яе няма грошай дзеля таго, каб там пражыць, я распарадзіўся, кажа Лукашенко. Увага, з дзяржпрадпрыемства ўзялі $15 000 і ёй аддалі. Вялікі дзякуй, казала нібыта Ціхановская вам, на шыю кідалася да Лукашэнкі і плакала. Ах, гэтыя фантазіі узурпатара. Пракуратура хіба павінна прыгледзецца, як гэта нейкі грамадзянін Лукашенка вывез з краіны асабліва небяспечную Ціхановскую, ды яшчэ і грошай на дарогу
даў. Сама Святлана Ціхановская за паўгода геаграфію сваіх візітаў па Еўропе наблізіла да 2 дзясяткаў краінаў. Апроч цудоўных адносінаў з Літвой, якая прыняла абраную прэзідэнтку, яна пабывала ўжо і ў 2 іншых краінах Прыбалтыкі – Латвіі ды Эстоніі. Прымала Святлану Ціхановскую і самая канцлер Нямецчыны Ангела Меркель ды прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон. Выступала ў сэрцы еўразвязу Брусэлі. Была Данія, Швецыя, цяпер Фінляндыя. У Партугаліі на гэтым тыдні ажно 1,5 гадзіны гаварылі з былым старшынём Еўракамісіі Жозе Мануэлем Барозу. Гэта, зрэшты, той самы, якога Лукашенка назваў у 2011 годзе казлом. Не дзіўна, што Беларусь – гэта адзіная краіна Еўропы, дзе Барозу ніколі не быў. А вось з Пуціным ён сустракаўся ажно 25 разоў. Гаварылі з Ціхановскай пра выбары, Лукашэнку, куды ж без яго, палітыку еўразвязу, адносіны з Расіяй і Кітаем. Распавядаў пра гэта на сваім фэйсбуку дарадца Святланы Ціхановскай Франак Вячорка. Раней таксама была Аўстрыя, гэта адтуль канцлер Себасціян Курц ездзіў да Лукашэнкі ў 2019 і запрашаў у Вену. А ўжо праз год сустрэўся з Ціхановскай ды заявіў, што выказвае салідарнасць з намі, з беларускім народам. Гішпанія, Нідерланды, славянскія Чэхія, Славакія, Польшча. У апошняй была сустрэча ў рэзідэнцыі прэзідэнта і размова з прэм'ерам. Матэуш Маравецкі уручыў ключ ад новага беларускага дому ў Варшаве. Цяпер Швейцарыя знойдуць рахункі Лукашэнкі. Хаця куды важнейшы лёс грамадзянкі гэтай краіны Наталлі Хіршэ, яна знаходзіцца за кратамі ў Беларусі, у гомельскай калоніі нумар 4, атрымаўшы тэрмін 2,5 гады зняволення. На гэтым тыдні стала вядома, што яна абвесціла другую галадоўку, бо да палітзняволенай не даходзілі лісты. Вось такая гаспадарства мапа сапраўднага прэзідэнта. А куды ж лятаў сваім дарагім самалётам ці самалётамі той, хто называе сябе прэзідэнтам? Зрэшты, Александр Лукашенко любіць пра сябе казаць у трэцяй асобе. Лятаў самазванец туды, куды за апошнія 20 гадоў злятаў ажно 105 разоў. Так, у Расію. Менавіта на спатканне з Уладзімірам Пуціным у Сочы ён паімчаў сваё першае падарожжа пасля выбараў. Гэта было 14 верасня, а потым не запрашалі, нават у Расію. А ў Менск прыляталі толькі прадстаўнікі Крамля. Ён усё абяцаў аддаць беларускую незалежнасць, а ў Маскве пасміхаліся, хаця і там хіба ўжо маюць досыць Лукашэнкі. І вось другі месяц новага 21 года і 22 лютага ізноў Сочы. Казаў Пуцін, Лукашенка натаваў, запісваў. Прачытаўшы канспект на гэтым тыдні, распавёў падрабязнасці. І грошай ён не прасіў, і ўладу ён не аддае і будзе пашыраць вайсковую супрацу. Святлана Ціхановская нагадвае, што ўсе дамовы з узурпатарам сумнеўныя і некалі будуць перагледжаныя. А вось міністр замежных справаў Літвы адказаў на запыт пракуратуры Беларусі аб экстрадыцыі. Хутчэй замерзне пекла, чымся мы возьмемся разглядаць вашыя патрабаванні. А таксама Габрыэлюс Лянсбергіс дадаў, Літва была і будзе каменнай сцяной, за якой знойдуць прытулак дэмакратычныя сілы, якія пераследуе рэжым. Годны адказ, праўда? У Хельсінкі за кожным крокам Святланы Ціхановскай назірала наша здымачная група і ў інтэрв'ю нам не адмовілі. Ігар Кулей пагутарыў са Святланай Ціхановскай і задаў самыя вострыя пытанні. Адмыслова для Белсату ўжо цяпер. Гаспадарыня Святлана, добрый дзень. Здравствуйте. Сёння апошні дзень вашага афіцыйнага візіту ў Фінляндыю. Ведаю, што вы сустракаліся з міністрам замежных справаў, з прэм'еркай. Распавядзіце, калі ласка, пра што ўдалося паразмаўляць, да чаго ўдалося дайсці? Хорошие были встречи, теплые, и мы увидели поддержку со стороны Финляндии, со стороны и премьер-министра, и министра иностранных дел, и, конечно, естественно, мы говорили о Беларуси, и моя задача в каждой поездке донести реальную ситуацию. С моей стороны, я больше всего говорю о людях, о том, как людей репрессируют, о том, как людям присуждают сроки нереальные, невиновным людям. Я говорю про врачей, про
Про студентов, да, про журналистов, конечно, да, каждый раз. И про погибших обязательно говорю, что не может такая ситуация быть в Европе в наше время. И, конечно, я призываю их. Вообще цель каждой поездки – это акцентировать внимание на Беларуси, чтобы не теряли Беларусь с повестки европейской. Я чуў ад вашага дарадцы, што сёння вы меліся размаўляць пра 4-й пакет санкцыяў супраць рэжыму Александра Лукашэнкі. Ці ўдалося ўзняць гэтую тэму і паразмаўляць? Обсуждали 4-й пакет санкций, просили Финляндию инициировать его. По результатам будет видно, но да, уже пора. Наступнае у вас у плане Португалія, вы едзеце туды. Гэта не самая галоўная, можна сказаць, краіна ў еўразвязе, ўсё ж такі далёка вельмі знаходзіцца таксама ад Беларусі. Вось які план у вас там? Ці таксама будзеце распавядаць пра беларускі боль? Ну, на самом деле Португалия, да, она далеко физически от Беларуси, но Португалия сейчас председательствует в Евросоюзе, и эта страна может сыграть решающую роль в наложении санкций, в помощи гражданскому сообществу, в оказывании давления на режим. Поэтому нельзя говорить, что она несущественная. Она как раз-таки существенная страна. Пасля Португаліі будзе Швейцарія. Гэта першая краіна, дарэчы, не еўразвязу, дзе у вас будуць прымаць на афіцыйным узроўні. У меня такое пытанне, чаму толькі зараз удалося выйсці па-за межы еўразвяза? Гэта проста так супала, ці толькі зараз вас іншыя краіны па-за еўразвязам пачалі ўспрымаць менавіта як афіцыйнага прадстаўніка Беларусі? Я думаю, что это просто процесс установки связи с разными странами. То, что Швейцария сейчас, вот так вышло. И, конечно, нам интересно Швейцария еще с той точки зрения, что гражданка этой страны сейчас находится в тюрьме Беларуси, и что они, интересно знать, что они думают по этому поводу, что они предпринимают по этому поводу. Конечно, сначала Беларуси, вот все эти сопутствующие вопросы. Будете просить шукать гроши семьи Александра Лукашенки у швейцарских банках? И семьи, и пособников. Все будем искать. Так, и будете просить, каб блокавали? Ці что с гэтым рабіць? А вот во время беседы выясним, что с этим можно сделать. Як вас успрымаюць лідары іншых краінаў? Як палітыка апазіцыйнага, які прадстаўляе частку беларусаў, ці як нацыянальнага лідара? Вось як вы адчуваеце гэта? Меня воспринимают как лидера, выбранного белорусским народом. И это факт. И вот уровень этих встреч это доказывает. Наверное, символа так бы не встречали. И опять же, хочу выразить благодарность белорусам, что доверили мне выполнять такую миссию, как переговоры на международном уровне. И я надеюсь, что я достойно справляюсь. Вы аб'ехалі ўжо вялікую колькасць краінаў, сустракаліся з вялікай колькасцю высокіх рангам палітыкаў. Ці хтосьці з іх вам запомніўся асабліва? Вось хтосьці, хто вас прымаў, напрыклад, вельмі па-цёпламу, у каго вы пачуліся, як у сябе дома? Ну, сразу хочу отметить, что ни одной негативной встречи не было точно, Але вось такая, я не ведаю, штосьці, што вось сапраўды адметна, адкуль вы выйшлі і сказалі, вось з гэтым чалавекам я б сябравала, напрыклад. Вы знаете, как с любым человеком, так и с политиком, это просто люди. Если вот возникает химия, вот у меня так. Вось з кім у вас была хімія? Больш за ўсё? Больше за все не скажу. Вот сегодня, например, с премьер-министркой Финляндии девушка, молодая, 35 лет, красивая. И мы с ней посидели, попили чая на веранде. И, знаете, сразу чувствуется, что это женщина, потому что у нее точно так же, вот я видела переживания за белорусов, как за людей, за их судьбу. И мне так это во мне откликнулось. Да, мы говорили потом и о каких-то конкретных шагах.
Но сначала мы поговорили о женщинах в Беларуси, о протестном движении, о боли, которую принесла эта диктатура белорусскому гражданству. Прям вот тепло, хорошо посидели. Но в целом, ну, наверное, знаете, с женщинами как-то уютнее. Як вы атрымліваеце інфармацыю? Вы самі чытаеце тэлеграм-каналы, сайты, глядзіце нешта? Ці вам прыносяць выціснутую уже информацию о нейкіх там докладных записках? Что-то я смотрю сама, когда у меня есть время. А так как нет времени просматривать все статьи, все фидбэки, то, конечно, мне что-то дают там, вот по результатам там встречи, вот такой-то фидбэк. Но это что касается по Беларуси, по ситуации в самой Беларуси. Я читаю практически все сама. По ситуации на международной арене мне уже, наверное, все-таки выжимки дают. Прыносяць. Хтосьці з дарадцаў, памочнікі? Да, и пресс-секретарь, ну, члены моей команды. А што чытаеце? Вось калі па Беларусі, то што чытаеце? Вы имеете в виду, какие средства на свет? Ну, вось цікава так. Дзе вы, адкуль вы чэрпаеце інфармацыю? Все ж таки, з якіх крыніцаў? Тутбай, Белсат, Страна для жизни, некоторые другие телеграм-каналы. Якія нельга называць у Беларусі. Ясна. Я памятаю, мы ў верасні з вами размаўлялі ў Польшы, ў Карпачы, і вы тады казалі, што вельмі стомленыя. За гэты час удалося прызвычаецца да вось такога графіку, да такіх паездак частых, ці ўсё ж таки да хронічнай стомленасці немагчыма прызвычаецца? Устала, вот мы с вами интервьюируемся вечером после очень тяжелого дня, но, слушайте, я женщина, и так получилось, что женщины у нас сильные, и не будем обращать внимание на усталость, потому что ты знаешь, для чего ты это делаешь, что это важно, и поэтому, ну... Хацеў запытацца, як вы прымаеце рашэнне у... Вось, напрыклад, наконт нейкіх ініцыятываў, якія выходзяць з офісу Святланы Ціханаўскай. Гэта заўсёды калегіяльныя нейкія рашэнні, якія ўнутры у вас абмяркоўваюцца, і вы кампрамісна гэта прымаеце? Ці вы так аўтарытарна кажаце, гэта не, а гэта давайте прымаем? Последнее слово все равно остается за мной, но это... абсолютно коллегиальное решение. Не может один человек принять решение за всех. У нас же не диктатура, правильно, не автократия. Поэтому все вместе. С белорусами, с другими политическими лидерами, если это какое-то совместное решение, основываясь на каких-то исследованиях. Да. Надо это, не надо инициатива. Але ці тады вам усе ініцыятывы падабаюцца, якія выходзяць вось разам ад прыхільнікаў пераменаў? Бо калі вы ўсё ж такі гэта прымаеце кампрамісна, то, вядома, вы часамі можаце быць незадаволены рашэннем, якое прынятае было. Ці бываюць такія выпадкі, калі вы кажаце, добра, гэта кампраміс, але я не зусім пагаджаюся? Мы сейчас говорим об инициативах из офиса. Я кажу пра розныя ініцыятывы, якія паўсталі пасля выбараў, якія зараз нават раскіданыя. Я поддержу любую инициативу, которая давит на режим. Люди у нас, конечно, креативные. И если поддержка требуется, более широкая, я всегда поддержу. Ці у вас няма адчування, што вы такі працяглы час не былі ў Беларусі, што пачынаеце пераставаць разумець настрой беларусаў? Вы знаете, я каждый день общаюсь с Беларусью, с разными группами, с медиками, со студентами, с рабочими, чтобы, как говорят, не оторваться от реальности, чтобы понимать, что происходит, какие настроения. И я читаю комментарии, чтобы понимать, что люди думают на самом деле. Конечно, какое-то, я не знаю, минимальное, может быть, нет чувства постоянного страха. Вот как у белорусов сейчас вот этого вот нет. Нет этого адреналина постоянного. Но я абсолютно знаю, что сейчас происходит со дворовыми инициативами среди разных групп населения. Мы пераможам? Обовязково. Дякую вам вялікі. Спасибо.
Ці адчувае Святлана Ціханаўская сябе свабоднай, ці карыстаецца прыватным тэлефонам, і ці ёй гэта дазваляе ахова? І чаму яна не бярэ дзяцей у замежныя камандзіроўкі? Адказы на гэтыя пытанні ў пашыранай версіі інтэрв'ю на нашым YouTube-канале Белсат Ньюс ужо неўзабаве. Заахвочваю зазіраць і абавязкова глядзець. Разам з пачаткам візіту Святланы Ціханаўскай у Хельсінкі з'явілася відэа следчага камітэту, на якім нібыта даюцца распараджэнні на закупы газавых балончыкаў ды іншых сродкаў для захопу дзяржаўных будынкаў у Гомлі. Відэа з сумнеўнай якасці і з дастаткова тапорным монтажом. Спадары следчыя, вы б хаця б скарысталіся той тэхнікай, якую пазабіралі на карысць дзяржавы ў нашых журналістаў. Зрэшты, дзесь у сутарэннях гомельскага КДБ ляжыць і мая камера, канфіскаваная падчас ператрусу. А мы выйшлі на вуліцы Гомлю. Гэта другі па велічыні горад краіны. Тут жыве больш за 500 000 чалавек. Сярод буйных прадпрыемстваў гэтага гораду, Гомсельмаш, напрыклад, афіцыйна працуе каля 8 000 працоўных. Лічба увесь час, гэта важна, памяншаецца. Не дзіва, калі кіраўнік зарабляе больш за 6 000, а рабочы 900 рублёў. Але рабочыя феерычна адпраўлялі дэлегатаў на з'езд да Лукашэнкі. А вось гэта, гэта я сфотаграфаваўся ў Гомлі ў скверы Грамыкі. Так шмат цудаў архітэктуры, і асабліва цяпер, калі межы зачыненыя, замежжа пабачыць вельмі хочацца, у Гомлі маецца такое месца, якое працуе як магія. Калі вы яшчэ не былі ў Гомлі, то вельмі раю. Не ведаю, што прымаюць мясцовыя архітэктары, але выглядае гэта агравесела. Нікога не крыўджу, бо я сам таксама гомельскі. Ну і яшчэ, гэта ў Гомлі маецца прыбіральня за $1 000 000. Калі пашчасціць, каб яна працавала, варта хаця б дакрануцца да такога дабрабыту. А яшчэ гомельскі ваенком, ужо вядомы ва ўсім свеце палкоўнік Крываносаў, вось ён перадае зарад энергіі і бадзёрасці ад Лукашэнкі. Хіба таму на нашае пытанне пра тое, ці дзяржаве ўдалося задушыць пратэст у Беларусі, адказы ў Гомлі былі такія. Накипело у людей просто-напросто. Это уже просто, уже дальше, я не знаю, так все просто хуже и хуже становится с каждым годом. Просто хуже и хуже, и, как говорится, власть жиреет, а народ... Естественно, вы интервью Караева читали, все втекло в нужное русло, все пошло. С людьми я общаюсь, это все деньги. Людям платят, работы нету. Вроде бы все утихло, стало как-то... вы знаете, я на эти митинги не хожу. Я за советскую власть, так образно выражаясь, за мир, благополучие в государстве. А вот эти происки не пройдут. Люди не знают, что творят, те, которые выходили. По одним источникам у нас все более-менее спокойно, но когда заходишь в интернет, там все-таки что-то не совсем спокойно. Поэтому дыма без огня не бывает. Все спокойно, все працуют, все мають працу. Растят деток. Я не вижу, где спокойно, где цудовно, где как-то радостно. Нет. Я против того, что наши дети уезжают в другие страны, чтобы заработать. Конечно, они бы зарабатывали здесь. Я бы хотела жить в прекрасной стране. Понимаете, я всю жизнь платила налоги, я бы хотела иметь достойную пенсию. Я бы хотела поехать куда-то отдыхать. Я бы хотела ходить с улыбкой на лице, но я, может, с ней и хожу, потому что я оптимист, а не от того, что хорошо живется. Мне кажется, что сейчас более спокойнее стало. Уже не страшно так. Потому что было действительно страшно выходить. Даже вот у нас на проспекте Победы было страшно выходить, потому что страшно. Была непривычная ситуация для нас. Мне кажется, стабильно, все хорошо, прекрасно, мы живем. Я думаю, что она, честно, она не изменилась, я бы сказал. Но люди, наверное, просто устали уже пытаться. Жыхары Гомля і меркаванні, ці атрымалася задушыць народныя пратэсты. Гэта студыя Белсат тыдзень, і мы не ставім спадарства кропку. Што яшчэ чакае сёння ў праграме? Для Лукашэнкі гэта армія добра, для сясцёр Груздзевых змагары з грахом, а іх былы шэф Юрый Караеў называе беларусаў тупым і недалёкім народам з дном міліцыі. Соблюдать законы, конституцию, все.
Больше ничего не надо. Уважать свой народ. Быть людьми. Просто быть людьми. Пускай они ведут себя так, как хотели бы, чтобы с ними себя люди вели. Вот и все. А таксама, дзе быў блогер нехта, выкралі, вывезлі ці нешта яшчэ. Ніякіх міфаў і плётак, толькі факты. Вядома, блогер ужо цяпер у гэтай студыі. Жывы, як бачу, здаровы і на волі. Асабіста адкажа на ўсе мае пытанні. Вось ён спадарства ў нас. Сцяпан Пуціла, нехта, прывітання. Вось так, у каронавірусе вітаемся. Адлегласць трымаем таксама. Сцяпан, спадзяюся, ўсё добра, ўсё ў парадку. Дзе быў, куды знік, усе чакаюць адказу. Ну, калі не лічыць недасыпу, дзякуй вялікі за гэтае запрашэнне. У таксоўцы хоць можна было 15 хвілінаў здрымнуць, бо апошнім часам наша рэдакцыя толькі што і рабіла, як працавала над новым фільмам, анонс якога мы, ў прынцыпе, і запусцілі у сваіх соцсетках. Анонс гэтага фільму папярэдзіў пра яго Владзімір Пуцін, Александра Лукашэнку у Сочы. У вас што там у камандзе нейкія агенты ад Пуціна працуюць, што Пуцін ведае, ці вы Пуціну паведамляеце, што вось-вось з'явіцца фільм пра Лукашэнка? Ну, калі і працуюць, то ведаюць, што фільм сапраўды будзе даволі магутны. Гэта будзе толькі першая частка вялізнай серыі расследаванняў пра Лукашэнку, якімі шляхамі ён здабывае ўсе гэтыя свае незаконныя багацці і гэтак далей. Гэта вельмі цяжкая праца, таму мы нават і не выходзілі ў эфір. Можа, адразу ўжо цяпер, каб нашыя гледачы ведалі, пра што ідзе спадарства размова, давайце паглядзім анонс гэтага фільму, які вось-вось выйдзе, рыхтуецца і мае зрабіцца сапраўднай сенсацыяй. Сейчас наши беглые пытаются найти дворец Лукашенко, делая фильм как по Путину, чтобы это приписать Лукашенко. Для того, чтобы вот в этот костер подбрасывать дровишки, ну хотя бы до апреля месяца. Подбросим своих дровишек в костер революции. Пускай ищут, пускай показывают. Лукашенко за четверть века ничего в государство не украл. Это золотое дно. Но никакого жилья для жуликов. Никакого. Сам Александр Лукашенко выказваецца пра гэтую стужку, хіба вельмі яго ён непакоіць. Увесь час падкрэслівае, што фармальна за ім нічога няма. Ён кажа, толькі вось гэтая хата, дзе ён нарадзіўся, там у вёсцы, у Александрыі, больш нічога ў яго няма, ўсё належыць дзяржаве. Ці праўда хоць у нечым, ці увогуле, як любіць Лукашенка, казаць не зусім праўду? Ён сапраўды паверыў у свой гэты тэзіс, што ён нічога не браў, бо сапраўды мы накапалі ўсе гэтыя дакументы, вядомыя і невядомыя, і сапраўды на яго амаль нічога не аформлена. Гэта ўсё сябры, гэта ўсё хтосьці падарыў, ад ровару пачынаючы да майбахаў, але хто дорыць проста так камусьці майбах. Вядома, гэта частка карупцыйных схемаў, і мы пра гэта распавядзем. Я думаю, сам Александр Лукашенко заўтра будзе глядзець о 18 гадзіне па менскім часе гэтую прэм'еру. Заўтра о 18 гадзіне па Менску спадарства. Дзе, на якой платформе мы пабачым? Адразу паўсюль у нехты? Вядома, што на YouTube-канале, галоўным экстрэмісцкім YouTube-канале Беларусі людзі ўжо прасілі без лагатыпу, каб можна было шэрыць. Мы так і зробім, каб не падстаўляць лішні раз. За папярэдні фільм пра Лукашэнку былі праблемы. У некаторых людзей сапраўды мы прыслухоўваемся да меркавання гледачоў. Трэба быць уважлівымі ў часе прагляду, але паглядзець, напэўна, варта. Пра якія сумы мы гаворым? Мільёны, мільярды, ці гэта ўвогуле цяжка акрэсліць? Справа ў тым, што мы напрыканцы хацелі падлічыць, каб такое лагічнае завяршэнне зрабіць, колькі ўсё гэта каштавала. І мы збіліся ў падліках, бо статыстычная пагрэшнасць там мільярды даляраў. І гэта сапраўды ўразіла, і мы адразу пастанавілі рабіць наступныя часткі. Тое, што абсалютна нельга палічыць нават. Вось яно, багацце якога няма, як кажа Александр Лукашенко, што вельмі цікава. Лукашенко таксама, магчыма, мае рахункі, напэўна, не сам, у швейцарскіх банках. Святлана Ціханаўская гаварыла сёння у нас у інтэрв'ю пра тое, што будзе шукаць. Ці штосьці пра гэта вядома? Ну, пакуль, на жаль, дакументаў пацвярджальных гэтаму няма. Але мы таксама публікавалі дакумент пра Віктара Лукашенко, ягоны рахунак у швейцарскім банку, даволі стары, 12-го году. Але вядома, што зараз гэта інфармацыя закрытая, яны робяць гэта праз трэціх асобаў. Але гэтыя схемы, праз якія яны даходзяць да гэтых
гэтых трэціх асобаў, яны даволі вядомыя і празрыстыя, і мы пра гэта таксама пакажам. Таксама і на нашым тэлеканале з'яўлялася расследаванне пра рэзідэнцыі Александра Лукашенка. Ці маем дакладную колькасць, колькі іх? Таксама згубіліся ў падліках, бо 17, 18, Павел Латушка налічыў 15. Мы не называлі дакладную колькасць, бо яны павялічваюцца. І некаторыя домікі, якія будуюцца нібыта для бізнесоўцаў, як Лукашенко сказаў, з дрону здымаюць будынкі звычайных людзей, то вядома, што, магчыма, гэта штосьці новае і будуецца для яго. Але, напэўна, тут фігуруе не толькі сам Александр Лукашенко, але фігуруюць і ягонае атачэнне, ну і, канешне ж, сям'я. Вось у гэтым кантэксце ці сям'я Александра Лукашэнкі зрабіла з Беларусі такую дойную карову. Вось гэта цяжка сказаць, таму што апошнім часам бачым, што Лукашенко адхіліў Віктара ад адной з галоўнейшых пасадаў. Адхіліў, даў генеральскія пагоны. Так, і вось гэта цікавы такі рэверанс, але тым не менш ён усё часцей паўтарае зараз, што сынам перадаваць уладу не будзе, і хаця ведаем, што ён усё, што кажа, трэба трактаваць наадварот. Але, відаць, хутчэй за ўсё, ён сапраўды гэтага старонніца. Але каму тады можа так давяраць і давяраць свае мільярды, у тым ліку Александра Лукашенка, які за апошнія паўгады, ну, па сутнасці, бываў толькі ў Расіі. Вось гэтым сябрам, алігархам, на якіх у яго ёсць відавочна кампрамат, якіх можна ў любы момант пасадзіць, і толькі дзякуючы ім ён і купляе новыя машыны, новыя гадзіннікі. Вось гэты гадзіннік, які ўсе ведаюць, за 17 000 даляраў мы накапалі ў расследаванні, што ледзь не кожны год ён мяняе, то бок там змяняюцца невялічкія дэталі, якія незаўважныя, але сам гадзіннік атрымлівае новую мадэль, і Лукашенко ёй карыстаецца. Ну што ж, не будзеш хадзіць з драпінамі ў гадзінніку за 17 000 долараў. Трэба, канешне ж, мяняць. Але калі прыгледзецца не толькі да давераных алігархаў, але ў цэлым да сістэмы, бо мы бачым нейкіх там міністраў, гэтак званых, бо яны нічога не вырашаюць па сутнасці, прэм'ераў, якія змяняюцца. Таксама вось вельмі блізка да яго Наталья Качанова. Гэтыя ўсе асобы, ці яны таксама з'явяцца ў гэтым фільме, ці ім не спаць сёння таксама? Іх я хачу усцешыць пакуль што, таму што галоўны удар, як кажуць, вось гэтыя дравішкі, якіх так баіцца Лукашенко і так часта ўзгадвае, будуць супраць яго накіраваныя, бо ён галоўны, ён сам гэта прызнаў, што ён галоўны адказны за ўсё гэта. А гэта дадатковыя асобы, гэта пешкі, якіх таксама трэба згадваць, але ў наступных выданнях. Гэта пешкі, якіх пры неабходнасці хіба Александр Лукашенко пусціў тую ж топку, ну трэба хіба называць рэчы па імянах. Знаходзілі вельмі шмат цікавай інфармацыі, як Лукашенко кажа, заводзіць справы супраць пракурораў, якія неправільна вядуць расследаванне, супраць следчых, суддзяў, і гэта знак для ўсёй сістэмы. Калі сістэма павернецца, гэтых людзей спішуць адразу. То бок будзе ў гэтым фільме шмат інсайду нейкіх запісаў? Безумоўна, не без гэтага, хаця большасць інфармацыі гэта паўтарэнне маці навукі, як кажуць, і гэта ўжо больш вядомая інфармацыя, але шмат такой інсайдерскай інфармацыі. Да нас выйшаў чалавек на сувязь, які працаваў з Лукашенкам у шмат якіх рэзідэнцыях. Ён даслаў нам пацвярджальныя дакументы, ён рабіў там бані, іншае абсталяванне і цалкам усё распавёў. Будзе цікава. То бок гэта азначае, што ўнутры гэтай структуры не ўсё так роўна і не ўсё так гладка. Пра гэта паведамляюць таксама у ініцыятыве «Байпол», якая публікуе ўвесь час злівы ад сілавікоў. Пра гэта паведамляюць іншыя структуры. Мы маем вось такі разлад і непэўнае, што там адбываецца ў гэтых структурах. Ці ты можаш даць такую ацэнку? Бражэнні, натуральнае бражэнне там адбываюцца, таму што яны бачаць, што грошы ў рэжыму сканчаюцца. Пакуль што грошы на сілу ёсць, бо сіла адзіная, што засталося. Ну, золатавалютныя рэзервы ўвесь час скарачаюцца і гвалтоўна. І вось тое, што зараз апошнія навіны, што забаранілі павышаць кошты больш чым на 0,2% пасля візіту да Пуціна, і што нават гэты візіт Пуціна не асвятляўся ў крамлёўскіх СМІ надта так, і нават на сайце Кремлін.ру не было відэа ніводнага. Гэта значыць, што Пуцін таксама Лукашенку трактуе як такога, не ведаю, не надта значную асобу. І грошай ён бы не хацеў яму даваць. Ён проста баіцца за сваю ўладу. Сцяпан, напрыканцы нашай размовы тое, што
адбываецца і тое, што мае адбыцца з пратэстамі, гэта, напэўна, тое, чаго ўсе чакаюць. 25 сакавіка надыходзіць, гэта той момант ці яшчэ ранавата. Гэта ўсё залежыць ад саміх беларусаў. Можа, я непапулярна скажу, хаця раней мы казалі, што трэба выходзіць, і я перакананы, што трэба выходзіць, але людзі, як паказала практыка, вырашаюць самі, і я думаю, што гэта таксама іх зараз рашэнне. З'явілася адказнасць у нехты за беларусаў. Безумоўна, і гэта па ўсім бачна. Дзякуй за гэтую размову, Сцяпан Пуціла. Нехта чакаем заўтра о 18 гадзіне гэты фільм. Назва Лукашенко «Золотое дно». Золотое дно, якое будзе спадарства прабівацца. Армія добра. Гэтак Александр Лукашенко выказаўся пра сваіх карнікаў, а дзярж-СМІ рассыпаліся ўвесь тыдзень гісторыямі з жыцця міліцыянтаў, паказвалі ўрачыстасці і віншавалі кветкамі. Беларусы ж павіншавалі па-свойму, з тым самым дном міліцыі. І больш нечага дадаць. Колькі б генеральскіх пагонаў не павесіў узурпатар, каты застануцца катамі, а ахвяры не забудуць стогна ў крыві акрэсціна. Таксама забітыя, але не забытыя. Тарайкоўскі, Шутаў, Віхор, Бандарэнка і іншыя. І няхай слёзы матак, жонак і дачок гучаць як напамін пра крывавае свята. У дзень беларускай міліцыі Александр Лукашенко уручаў генеральскія пагоны офицерам МУС. Как бы пафосно это ни звучало, для меня вы представляете передовой отряд армии, добра, созидания, людей творческих и, самое главное, нацеленных на результат. Лукашенко упэўнены, сілавыя структуры здольныя абараніць дзяржаўны лад і нейтралізаваць пагрозы эканоміцы ды мірнаму жыццю беларусаў. Міністр унутраных справаў Іван Кубракоў заявіў, беларуская міліцыя гатовая да магчымых вулічных пратэстаў вясной і ўжо дзейнічае на профилактику. Мы знаем тех людей, которые призывают. И если вы помните, когда на всебелорусское собрание пытались тоже некоторые призвать на улицу, устроить хаос, все эти люди были установлены, задержаны и привлечены к установленной законом ответственности. Тым часам ініцыятыва «Байпол», куды ўваходзяць былыя пракуроры і следчыя, якія адмовіліся служыць рэжыму, замест віншавання з нагоды Дня міліцыі выклала новы аўдыёзапіс. На ім чалавек з голасам, падобным на экс-міністра ўнутраных справаў Юрыя Караева, разважае, як трэба змагацца з пратэстоўцамі і сцвярджае, што сілавікі ўратавалі краіну. Преследуйте тех, кто угрожает нам с вами. Все бросайте и находите эту тварь и убивайте. Працаўнікоў сілавых структураў на запісе называюць гасударавымі людзьмі, а беларусаў тупаватым і недалёкім народам, а таксама тлустымі абывацелямі. Гэтак Караеў тлумачыў жнівеньскае збіццё наведнікаў сталічнага супермаркету «Алми». А потом президент еще говорил, и у меня родился мем. Он сказал, что хорошо, что так легко не с войной, но с бедой научилось белорусское общество. И я говорю, новый мем. Синие жопы спасли страну. До свидания. Гэткімі словамі і пад апладысменты паводле ініцыятывы «Байпол» экс-міністр скончыў развітальную прамову да працаўнікоў галоўнага ўпраўлення барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй «Губазік». Былы старэйшы пракурор Генпракуратуры канстатуе, што закон у Беларусі цягам 10годдзяў адсоўваўся на другі план, а за ўжыванне празмернай сілы прыцягнуць да адказнасці працаўнікоў органаў унутраных справаў было складана заўсёды. Апагеем стаў 2020 год. Все они отделались максимально увольнением, либо дисциплинарным взысканием. А зачастую, когда там, как выразился герой этой аудиозаписи, просто синяки и синяя пятая точка, так это даже поощрялось как профилактика правонарушений и преступности. Поэтому то, что они делали в августе, в принципе, для них привычно. Словы меркаванага Караева пракаментавала Святлана Ціхановская. Запіс пераканаў яе ў тым, што пратэстоўцы, цытата, «усё зрабілі слушна» і што другой хвалі пратэсту рэжым не вытрывае. Гэтая прамова напамін не маўчаць, не згаджацца, не спыняцца, інакш яны прывыкнуць, што можна ўрывацца ў нашыя бальніцы, школы, крамы, дамы і прыстаўляць нам рулю да скроні, а потым прыдумляць мемы і смяяцца над тысячамі змучаных і згвалтаваных людзей. А як бы павіншавалі міліцыянтаў грамадзяне Беларуси? Быть людьми. Просто быть людьми. Соблюдать законы, конституцию, все. Больше ничего не надо.
уважать свой народ. Пускай они ведут себя так, как хотели бы, чтобы с ними себя люди вели. Вот и все. Здоровья, счастья им хочу пожелать. Они и так молодцы. Чтобы с народом были они, конечно, что мы можем сказать, ну, с людьми, а не с Александром Григорьевичем. Са жніўня ў Беларусі завялі больш за 2400 крымінальных справаў экстрэмісцкай накіраванасці. Сюды ўключана ўсё ад нанясення на сцены абразлівых надпісаў да гвалту ў дачыненні сілавікоў, паведаміў старшыня следчага камітэту Иван Наскевич. Дали вот этот карт-бланш, да, вот эту возможность делай, что хочешь. И тебе за это ничего не будет. Мы видим по ситуации в Бресте, когда человека застрелили в затылок, это умышленное убийство. А в результате человека, который погиб, признали виновным. Падчас жорсткага разгону мірных пратэстаў супраць фальсіфікацыі выбараў і міліцэйскага гвалту фізічна пацярпелі, былі арыштаваныя ды затрыманыя тысячы чалавек. Прынамсі 5 асобаў былі забітыя падчас пратэстаў або ў падзеях з імі звязанымі. Міністэрства ўнутраных справаў Беларусі налічвае 69 тысячаў супрацоўнікаў і грамадзянскага персаналу. Найбольш занята ў саміх органах 39 тысячаў. Унутраныя войскі гэта каля 14 тысячаў асобаў. Грамадзянскі персанал каля 16 тысячаў. На 100 тысячаў чалавек у Беларусі прыпадае 726 сілавікоў МУС. Гэта на сотню менш, чым у Расіі і ўтрая больш, чым у Францыі. Ужо заўтра 8 сакавіка. Міжнародны дзень жанчын. Адны адзначаюць, другія не, а я прапаную узгадаць, што у беларускага пратэсту жаночы твар. Не забудзем сэрца Марыі Калеснікавай, знак Вікторыі Веранікі Цапкалы і таксама кулак Святланы Ціхановскай. Так, вось менавіта такія знакі. Яны ішлі да перамогі і ўжо перамаглі, намінаваныя на Нобелеўскую прэмію міру. Яны паднялі беларусаў, але і шмат страцілі, як і сотні іншых жанчын. Адныя згубілі свабоду, другія дом, трэція блізкіх. У кожнай свой боль. Заўтра некаторыя жанчыны свае кветкі панясуць, на жаль, на могілкі забітых сыноў, мужоў і бацькоў. Застаюцца за кратамі нашыя каляжанкі, журналісткі Кацярына Андрэева, Дар'я Чульцова. Дзяўчыны паказалі ў жывым эфіры акцыю памяці забітага Рамана Бандарэнкі, атрымалі па 2,5 гады турмы. Журналістка Тутбай Кацярына Барысевіч напісала, што Раман не быў п'яны, а значыць, прапаганда разам з Лукашэнкам хлусілі. Ёй паўгода турмы. Гэта нашыя зоркі на небасхіле беларускай незалежнай інфармацыі, хаця лепш бы пра іх казаць у іншых акалічнасцях. Заўтра веснавыя тюльпаны будуць стаяць на нашых сталах для іх. А таксама для дзясяткаў іншых жанчын, якія застаюцца за кратамі і прайшлі зняволення. Вось яно, гэтае сузор'е спадарства таленавітых, непаўторных, выбітных, справядлівых і кахаючых Беларусь. Гэта фотаздымкі тых, прозвішча якіх можна знайсці на сайце праваабарончага цэнтру «Вясна». Але, канешне ж, гэта не ўсе, хто трапіў у спіс зламаных лёсаў ці прафесійных дарогаў. Як, напрыклад, гэта адбылося з маёй выкладчыцай Наталлі Владзімірнай Суславай з Гомельскага універсітэту, адной з лепшых выкладчыцаў, зрэшты, альбо настаўніцай Ганнай Севярынец. Яны не патрэбныя лукашызму, але вельмі патрэбныя новай Беларусі. Таму памятайма пра кожную з іх. З 8 сакавіка, дарагія беларускі, вы найлепшыя. Сергей Падсасонны, цяпла, дабра і да сустрэчы на Белсаце.